Вітаю вас, дарагія сябры. Сёння вось такі цудоўны снежанскі дзень, мяккі сняжок, за вокнамі сапраўдная зіма, і мы ў студыі сёння вось будзем гаварыць таксама пра прыгожыя і хорошыя рэчы. Сёння ў студыі я, Навум Гальперович, за гукарэжысёрскім пультам Інна Цецянок, за відэакамерай Вольга Груша, і галоўны герой сённяшняй нашай размовы снежань, гэта заўсёды месяц, калі мы адзначаем юбілейныя даты. У дадзеным выпадку гэта 130 год з дня нараджэння класіка беларускай літаратуры Максіма Богдановича. Максім Богданович – гэта адна з самых цікавых і загадкавых асоб у гісторыі беларускай літаратуры. Ён быў з тых першаадкрывальнікаў, хто фарміраваў напрамкі развіцця літаратурнага працэсу пачатку 20-го стагоддзя і моцна паўплываў на далейшае развіццё прыгожага пісьменства Беларусі. Максім Богданович – класік беларускай літаратуры, адзін са стваральнікаў нацыянальнай мастацкай літаратуры, паэт, празаік, гісторык літаратуры і літаратурны крытык, публіцыст, перакладчык. Яго творчая спадчына – істотная частка духоўнай культуры беларускага народа. Творца найперш беларускі, ён пісаў і на рускай, украінскай мовах, друкаваўся ў рускіх і украінскіх выданнях. Асоба і творчасць Максіма Богдановича высока ацэнена нашчадкамі, ушанаванне яго памяці грамадскасцю Беларусі пачалося ўжо з першай гадавіны яго смерці і доўжыцца да сённяшняга дня. І вось сёння мы будзем пра гэта гаварыць. У Мінску у Траецкім прадмесці знаходзіцца літаратурны музей Максіма Богдановича. Акрамя таго, у Мінску захаваўся дом, у якім жыў Максім Богданович, дзе размешчаны філіял «Беларуская хатка». Другі філіял музея «Фальварак Ракуцёўшчына», дзе гасцяваў Богданович і напісаў 2 цыклы вершаў, знаходзіцца ў Маладзечанскім раёне Мінскай вобласці. Сёння напярэдадні вось гэтага свята 130-годдзя паэта мы запрасілі ў студыю першага дырэктара музея Богдановича ў Мінску, паэта, старшыню Мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Міхася Павловича Паснякова і дырэктара музея гісторыі беларускай літаратуры Сергея Ивановича Усіка. Добрый дзень. Дзень добрый. Дзень добрый, Навум Яковлевич. Михась Павлович, ну вось постанова аб стварэнні літаратурнага музея Максіма Богдановича прынята 19 верасня 1980 года. А з 1 красавіка 1981 года музей пачаў дзейнічаць як установа культуры. Вось, а 8 якраз снежня 1991 года да стагоддзя са дня нараджэння Максіма Богдановича вось адкрыта была экспазіцыя для наведвальнікаў, так? Сапраўды так. Я ў той час 40 год ўжо таму працаваў у інстытуце мовазнаўства Акадэміі навук, навуковым супрацоўнікам, і прыйшоў ліст з Міністэрства культуры, вось шукалі актыўнага, маладога, літаратурнага чалавека, каб ўзяўся б ствараць музей Максіма Богдановича. Ну і чусьці мне вот так прапанавалі, я доўга не думаў, потому что постаць Максіма Богдановича для нас усіх у Беларусі была вельмі прыцягальнай і адметнай, тым больш і для мяне, маладога літаратара, навукоўца. Вось, і я даў згоду. Памятаю сустрэчу ў Міністэрстве культуры. Тады міністрам культуры быў Міхневіч Юрій Михайлович, намеснікам Ваніцкі Арсен Миколаевич, вось, з якімі я пастаянна працаваў. Памятаю, міністр пасля працяглай размовы ўручыў мне пасведчанне дырэктара. Я выйшаў вось з будынка на Савецкай 9 і задумаўся. Вось я дырэктар музея Максіма Богдановича, няма ні будынка, ні грошай, ні супрацоўнікаў, нічога, з чаго пачынаць. Ну і пачалося. Быў час вельмі цікавы, канешне, вельмі непросто было, хочу шчыра сказаць, але в той жа час і вельмі цікава, таму што перад намі стаяла задача стварыць музей, літаратурны музей нашага класіка і адметны музей, які б адрозніваўся ў нечым і ад ужо створаных літаратурных музеяў Янкі Купалы, Якуба Коласа. І вось праца распачалася
з пошукаў будынка. Былі розныя погляды, розныя, так сказать, меркаванні, але ўрэшце рэшт быў абраны будынак в Траецкім прадмесці, які патрабаваў рэканструкцыі, дапрацоўкі. Мы распрацавалі праект, я набраў штат супрацоўнікаў, быў невялікі, і мы распачалі ось такую і пошукавую, і даследніцкую, і культурна-асветніцкую работу па стварэнні часовай экспазіцыі выставачнай, па, так сказать, наладжванні сувязяў, па вывучэнні ўсіх, так сказать, всього акружэння Максіма Богдановича, збору матэрыялаў. На першым этапе нам вельмі добра памагала Ніна Барышаўна Ватацы, галоўны бібліёграф Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, якая займалася ўжо пошукамі, збірала, яна перадала свае экспанаты, матэрыялы, в асноўным папяровыя, кніжныя, у музей Максіма Богдановича. Алесь Бачыла, які таксама прыехаў сцежкамі Максіма і выдаў такую кніжку. Такая вышла. Да. Ну, безумоўна, вывучалі асяроддзе, збіралі матэрыялы таго часу, звязаліся са сваякамі і ў Яраслаўлі, і ў Ніжнім Новгарадзе. Шукалі новыя мясціны, звязаныя, новыя творы, адкрывалі, якія публікаваў Максім Богданович пад сваімі яшчэ невядомымі псевданімамі. Адзін з такіх мне ўдавалося адкрыць, працуючы ў Нацыянальнай бібліятэцы в России, в Москве. Это псевдонім Ів Февралёв. Максим Богданович маў шмат псевдонімаў. Я ўпэўнены, што яны яшчэ не все адкрыты, не все доказаны, магчыма. Яшчэ падпрацаваць патрэбна. І пад гэтым псевдонімам я даследаваў некалькі гадоў ярослаўскую газету «Голас» і адкрыў яго апавяданні, фельетоны, эсэ. Я пасля надрукаваў іх у часопісе «Нёман». Ну, безумоўна, мы імкнуліся і да таго, каб увекавечваць памяць Максіма Богдановича ўжо з першых месяцаў, з першых гадоў дзейнасці нашага літаратурнага музея. Імёны Максіма Богдановича надаваліся бібліятэкам, музеям, вуліцам і ў Ялце, і ў Яраслаўлі, і ў Ніжнім Новгарадзе, і ў Гродна. Мы адкрылі у Беларусі вёску в Осиповецкім раёне Вязья, пасёлак, дзе Максім Богданович з маці і сваім братам і сястрычкай бавілі летні час. І там менавіта ўжо закладвалася гэта павага, адчуванне беларускага слова, якое пасля, будучы на Волзе, Максім Богданович адчуваў, гэта яго загадка ягоная Максіма Богдановича. Безумоўна, разгадка для мяне яна ў тым, што ён вельмі рана страціў самага даровага, любімага чалавека, маці сваю, у Гародні, якая была творчай асобай. Яна таксама пісала прозу, пісала апавяданні, друкавалася крыху. І страціў сваю родную старонку, сваю Беларусь. І жывучы далёка ад Беларусі, ён заўсёды думаў, што ж это такое яго малая радзіма, это Беларусь. Таму ён цікавіўся мовай, літаратурай, пасля пашыраў далягляды сваёй цікаўнасці увогуле да славянскай літаратуры, да замежных літаратур, будучы чалавекам энцыклапедычным. І, дарэчы, мы сабралі ўжо на першыя гады, мы сабралі сотні самых розных экспанатаў. Напрыклад, у Ніжнім Новгарадзе я дамовіўся са сваякамі, выступіў там па тэлебачанні мясцовым, в бібліятэках, сустракаўся з людзьмі, і сваякі перадалі нам усе свае рэчы, што былі звязаны з сям'ёй Богдановича. Кнігі, мэблю, асабістыя рэчы, бацькі, акружэнне Максіма, цацкі нават. І мы гэта ўсё кантэйнерам прывезлі ў Мінск, а для іх яны вельмі упадабалі нашу беларускую мэблю. Новую мэблю закупілі, узамен адвезлі у Ніжні Новгарад.
Михась Павлович, конечно, гэта вельмі цікава, і я думаю, што вось калі вы сёння глядзіце на тое, як развіваецца музей, як экспазіцыя, якія бываюць сустрэчы, напэўна, вось гонар за тое, што вот вы распачыналі гэтую справу. Я нагадаю нашим слухачам, што сённяшнімі маімі суразмоўцамі з'яўляецца першы дырэктар музея Максима Богдановича, паэт, старшыня Мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Михась Павлович Пазнякоў і дырэктар музея гісторыі беларускай літаратуры Сергей Иванович Усік. Сергей Иванович, ну вось музей Максима Богдановича сёння ўваходзіць у склад музея гісторыі беларускай літаратуры. І, конечно, калі у бацькі некалькі сыноў і дачок, то, конечно, бацька любы гаворыць, што ўсе самыя любімыя. Тым не менш, музей Максима Богдановича, я думаю, все-таки займае адметнае месца вот у вашай структуры вашага музея. Так, Яковлевич, музей Максима Богдановича гэта той фундамент, які дае нам нейкія пэўныя памкненні для развіцця ўсёй музейнай справы. Мы прыкладваем вельмі вялікія намаганні для таго, каб дадзены філіял развіваўся. І тую працу, якую праводзяць супрацоўнікі філіяла музея Максима Богдановича, яна не астаецца не замечанай. Таму што кожны год адбываюцца нейкія новыя адкрыцці, і у кожны год навуковыя супрацоўнікі уносяць вельмі вялікі ўклад у развіццё гісторыі беларускай літаратуры і непасрэдна ў развіццё Богдановичазнаўства. Ну вось, конечно, я ведаю, што вот створана цэлая праграма святкавання 130-годдзя Максима Богдановича, якая пачалася з 2 снежня, по-моему, так? Крышачку я вас могу поправіць. Мы пачалі гэтую праграму з 23 лістапада міжнароднай навуковай практычнай канферэнцыі, якая мела назву «Максим Богданович. Новыя гарызонты навуковых даследаванняў». Так, мы пра гэта расказвалі. У мінулы раз мы сустракаліся з удзельнікамі гэтай канферэнцыі. Вось, ну і крышачку хотелось бы добавить тое, что новыя адкрыцці адбыліся ў рамках гэтай канферэнцыі, і таксама мы яшчэ нашли 11 дагэтуль невядомых публікацый твораў Максима Богдановича ў той же самой газете «Голас», якую вы згадвалі. Ось. І гэтыя публікацыі тычацца перыяду 1912-1916 гадоў мінулага стагоддзя. Таксама знайшліся пісьма Соф'і Эрнестаўны Арнольдавай пра раннія гады Богдановича і сямейныя абставіны жыцця у Мінску і ў Ніжнім Новгарадзе. Ну і тое, што нашага класіка любяць за мяжой, сведчыць аб тое, што у Злучаных Штатах Амерыкі мы знайшлі пераклады твораў Максима Богдановича на украінскую мову. Вось, гэта вынік, канферэнцыя стала вынікам той працы, якая ішла на апошнія некалькі гадоў. Вось. Ну, а тую праграму, якую мы падрыхтавалі так да святкавання 130 гадоў з дня народзінаў, канешне, яна вельмі цікавая, і яна сёння мерапрыемствам мы прапаноўваем на любы густ і ўзрост. 2 снежня мы прапанавалі дыяфільмную рэтра-лекцыю ад загадчыка філіяла Барановскага Михаила Александровича. Гэта лекцыя была створана на аснове дыяфільма ад 1984 года. Вось. Гэтае мерапрыемства дазволіла перанесціся ў мінулае праз
той дыяпраектар у лампавым фармаце, як у дзяцінстве, прагледзець выявы, якія былі. Я памятаю, як вот у такія снежныя зімы я хадзіў да суседзяў глядзець дыяпраектар, якая это была цікавая рэч. Таксама 3 снежня мы прапанавалі нашым наведвальнікам квест «Код Богдановича». Гэта займальная гульня, якая дазваляе адказваць на пытанні і прайсці увесь музей у нейкім другім незвычайным фармаце, адгадаць літаратурныя рэбусы. І мы падчас пошуку гэтых розных правільных адказаў знаёмімся з рознымі музейнымі прадметамі. 4 снежня таксама адбылася аўтарская экскурсія па выставе «Пад знакам страціва». Выстава таксама стала такой адной з знакавых падзей у святкаванні дня народзінаў Максіма Богдановича. І таксама мы на гэтай выставе прадставілі наведвальніку унікальную рэч, гэта ножык, якім Максім Богданович адкрываў конверты. 6 снежня мы прапануем мастацкія заняткі для малодшай школьнай аўдыторыі «Малюем музей паэта». І сёння мы прапановваем юным мастакам сваю прастору для таго, каб яны уявілі нейкія пэўныя таксама моманты з жыцця Максіма Богдановича. 7 снежня лекцыя «Малавядомыя факты з жыцця Максіма Богдановича». Канешне, тут ужо будуць расказаны і новыя факты з біяграфіі паэта, самыя цікавыя знаходкі, звесткі, якія яшчэ былі малавядомыя, альбо зусім невядомыя. 8 снежня прэзентацыя мультфільма «Я тайну ў глыбіні душы хаваю», дзякуючы нашай кінастудыі «Беларусьфільм». Мы прапануем сустрэчу з аніматарамі, дзе наведвальнікаў чакае расповед пра стварэнне мультфільму, міні-выстаўка эскізаў і рабочых матэрыялаў да мультфільма. 9 снежня у нас адбудзецца урачыстае ўскладанне кветак каля помніка Максіму Богдановичу і выступленне заслужанага калектыва Рэспублікі Беларусь дзяржаўнай акадэмічнай харавой капэлы імені Мяшырмы. Также выступленне беларускіх дзеячаў культуры. І у 18 гадзін, уже 9 снежня, мы прэзентуем кнігу «Максім Богданович» з серыі «Жыццё знакамітых людзей Беларусі». Выступленне укладальнікаў кнігі, супрацоўнікаў выдавецтва «Мастацкая літаратура», Народнага тэатра «Жывое слово». 10 снежня квіз «Загадка Богдановича». Это ўжо камандная інтэлектуальная гульня, падчас якой з дапамогай эрудыцыі і кемлівасці трэба правільна будзе адказваць на пытанні, якія звязаныя з знакамітым беларускім паэтам. І яшчэ шэраг сумесных мерапрыемстваў, якія мы ладзім з іншымі установамі. Напрыклад, 7 снежня з Нацыянальнай бібліятэкай Беларусі мы ладзім выстаўку «Бібліятэка беларусікі Максіма Богдановича». І 11 снежня будзе адбывацца ўрачыстая вячарына і святочны канцэрт Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра Рэспублікі Беларусь Мяжыновіча. І экспанаванне перасоўнай выстаўкі з літаратурнага музея Максіма Богдановича «Максім Богданович. Жыццё і творчасць» у фае філармоніі. Такая насычаная праграма запланавана, і я спадзяюся, што цікавасць да яе будзе вельмі вялікая. Тыя ўжо мерапрыемствы, якія адбыліся, сведчаць пра гэта.
Ну што ж, мы таксама далучаемся да вот таго, што вось мы будзем гаварыць пра гэта, бо, канешне, канал «Культура» і музей гісторыі беларускай літаратуры, мы партнёры, і многа мы расказваем пра дзейнасць музея. І вось, Михась Павлович, я нагадаю нашим слухачам, што сённяшнімі гасцямі, сённяшнімі суразмоўцамі маімі з'яўляецца Михась Павлович Пазнякоў, першы дырэктар музея, старшыня Мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі і дырэктар музея гісторыі беларускай літаратуры Сергей Иванович Усік. Михась Павлович, ну вось, у дадзеным выпадку вы не толькі, скажем так, адзін з пачынальнікаў музея, вы узначальваеце Мінскую гарадскую арганізацыю Саюза пісьменнікаў Беларусі, вось якраз літаратары, пісьменнікі заўсёды вось цесна супрацоўнічаюць і з музеем гісторыі беларускай літаратуры, і з музеем Максима Богдановича і з філіялам у Ракуцёўшчыне, бо Ракуцёўскае лета — гэта фестываль паэзіі, гэта фестываль паэзіі, таму вось пра дзейнасць, пра сувязь пісьменнікаў з музейнымі работнікамі, з музейнымі установамі, каля ласка. Безумоўна, на працягу вось усіх гэтых гадоў шматлікіх я асабіста і як наше аддзяленне, якое я ўжо узначальваю 16 гадоў, мы вельмі плённа супрацоўнічаем музеем і Максима Богдановича, і з іншымі музеямі, музеем гісторыі беларускай літаратуры. Хочу сказаць, што вось сапраўды такім эпагеем юбілею 130-гадовага Максима Богдановича стане літаратурнае свята Ракуцёўскае лета, якое я распачынаў у 1983 годзе. Першае вось разам з кіраўніцтвам маладзечанскім, вось актыўна, я памятаю, вось яно перад вачыма, гэта вялікае свята, першае, незвычайнае, столькі было народу, і пасля не менш, і той Максімаў сад, які мы заўсёды даглядалі, падсаджвалі, і той помнік, камень, які вось адкрывалі разам з Нілам Гілевічам, Олегам Лойкам, там і Васілем Зуёнкам пасля прыязджалі кіраўнікамі, тым ліку Саюза пісьменнікаў Беларусі. Вось, і, безумоўна, мяне в душы Максим Богданович не выпадкова. Мы заснавалі ўзнагароду, нагрудны знак Максим Богданович, якую ўручаем самым лепшым вось пісьменнікам, якія ўносяць вялікі выклад не толькі ў творчасць, але і ў культурна-масавую работу, і тых спевакоў, кампазітараў, дзеячаў культуры, якія таксама актыўна працуюць на ніве нашай культуры. Хочу сказаць, што недавно мы правялі літаратурны конкурс сярод старшакласнікаў і студэнтаў. Ён стаў рэспубліканскім, прысвечаным 130-годдзю з дня нараджэння Максима Богдановича. Мы атрымалі сотні твораў, тым ліку прысвечаных Максиму, і ўвогуле твораў, аповесці, апавяданняў, вершаў, даследаванняў, абразкоў. І, ведаеце, вельмі душа радуецца, што юныя таленты, юныя іскрынкі Божыя ёсць у нашых вучняў, у нашых студэнтаў, не толькі ў мінчан. Мы іх адкрываем, мы з імі працуем, тому што наша задача і музея, і Саюза пісьменнікаў, і радыё ў тым ліку, тэлебачанне, ўсё рабіць для таго, каб наша культура развівалася, наша літаратура развівалася, каб мы прапагандавалі ўсё лепшае, што ў нас ёсць, і на гэтай глебе рабілі ўсё, каб вырастала новае, чтоб славіла нашу краіну, наш народ, каб мы жылі мірна, шчасліва, вось, і заможна, безумоўна. Хочу сказаць, што у нас, вот, ведаеце, як лишь што створаны тэатр паэзіі, вот уже адкрылі 7-й сезон, і ў гэтым месяцы, у снежні, у нас будзе таксама спектакль «Зорка Венера взошла над зямлёю», прысвечаны незабыўнаму класіку Максиму Богдановичу. Наши артысты, спевакі ўжо рыхтуюцца, ідуць рэпетыцыі. Будзе аб'ява ў газеце «Літаратура мастацтва» на сайце Саюза пісьменнікаў. Мы ніколі, безумоўна, не забываем нашых усіх класікаў, і ў першую чаргу наша асаблівая любоў да Максима Богдановича, тому што, безумоўна, як не удзяляць увагу чалавеку, які, можна сказаць, цэлую рэвалюцыю зрабіў у нашай літаратуры, у нашай культуры. Ён першы, магчыма, узняў яе
на самый высокі, на еўрапейскі, а то і сусветны узровень. Чалавек энцыклапедычных ведаў, які прысвяціў літаратуры ўсяго 10 гадоў. І будучы хворым, і стаў класікам нашай літаратуры. Вось узор служэння свайму народу, сваёй радзіме, нашай літаратуры, нашай культуры. І мы імкнемся вось гэтыя зернейкі богдановічаўскія, ягоных поглядаў, ягоных памкненняў высяваць у душы нашых юных, маладых, тым ліку і літаратараў. Сергей Иванович, ну вось, ведаеце, конечно, калі гаварыць пра тое, вось пасля такіх натхнёных слоў, якія сказаў Михаил Павлович, не толькі як літаратар, не толькі як старшыня Мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў, але як адзін са стваральнікаў музея. Можна сказаць, што вот наколькі працягваюць вот гэты высокі дух сённяшнія супрацоўнікі музея, таму што вось наколькі гэта цікава, напэўна, знаёміцца і адкрываць новае, і сустракаць людзей, і вось тое, што вы сказалі, нават той план, які вы назвалі, гэта таксама плён работы сённяшніх супрацоўнікаў, музейных супрацоўнікаў. Так, гэта сапраўды з'яўляецца вынікам той працы, якую праводзяць сённяшнія супрацоўнікі, і, канешне, без падтрымкі з боку дзяржавы такой бы працы мы не атрымалі. Міністэрства культуры таксама аказвае вельмі вялікую дапамогу ў тым, каб музей развіваўся, каб мы маглі ездзіць у камандзіроўкі і адшукваць нейкія новыя матэрыялы. Мы выдаем зборнікі, якія актуальныя будуць ужо на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў наперад. Вось, мы ствараем конкурсы для папулярызацыі творчасці Богдановича. Вось, і уся тая праца, якую, магчыма, ніхто не бачыць, вось, яна з'яўляецца вынікам вось тых праграм, тых новых адкрыццяў, і той дух, які ось Михаил Павлович выказаў, мы спадзяёмся, што ён дасць добрыя расткі, і новае пакаленне літаратараў таксама будзе з павагай адносіцца да культурнай спадчыны нашай краіны. Ну вось, калі гаварыць пра тое, што значыць для нас Максим Богданович, мы пра гэта гаварылі і ў нашых другіх праграмах, і мы чытаем вершы Максима Богдановича. Паэт Олег Лойка сцвярджаў: Максим Богданович як творца, мыслитель, гісторык, унікальная, фенаменальная з'ява, якая не ўкладваецца ні ў рамкі свайго часу, ні ў рамкі цэлых літаратурных эпох. І гэта сапраўды так, таму што вось здавалася 40 год музею, 130 год Максиму Богдановичу. Вот мы эти две даты неяк так вот спалучаем і гаворым пра гэта, а здавалася б, вот сапраўды і Михаил Павлович, і Сергей Иванович, і да любы чалавек скажа, 25 з лішнім гадоў пражыў на свеце паэт, і яго спадчына, і сёння яшчэ адкрываюцца новыя старонкі ягонай спадчыны. І гэта унікальная з'ява, сапраўды, гэта зара, гэта сонца, якое ўзыходзіла беларускай літаратуры, і, канешне, уклад Максима Богдановича, і працаваць з матэрыяламі, шукаць гэтыя матэрыялы, пісаць пра гэта, пісаць пра Максима Богдановича, сапраўды, як сказаў Михаил Павлович, вялікая асалода і шчасце. Я скажу, што вот некалі я напісаў верш, ён, правда, летні, я яго заўсёды чытаю, калі вось мы летам прыходзім да помніка Максима Богдановича, калі для помніка Максима палягуць кветкі па вясне, што поўныя гаючай сілы
то будзе хораша і мне. Калі мы ўсе адна радзіна і ў нашай любай старане шануюць маці і радзіму, то значыць хораша і мне. І вось Максім Богданович нам завяшчаў шанаваць маці і радзіму, і вось з гэтым ягоным заклікам, які жыве і сёння, мы заканчиваем сёння нашу сустрэчу. Я жадаю ўсім светлага прыгожага дня і светлых прыгожых дзён далейшых, здароўя. І нагадаю, што сёння маімі суразмоўцамі былі Михась Павлович Пазнякоў і Сергей Иванович Усік. За гукарэжысёрскім пультам працавала Інна Цюцянок, за відэакамерай Вольга Груша, і вы зможаце паглядзець вось запіс нашай размовы ў сацыяльных сетках і паслухаць паўтор нашай гаворкі сёння на нашым радыё, а праграмы нашага радыё працягваюцца. Усяго найлепшага, да пабачэння. Перадаю мікрафон нашым калегам.